Польшчы у нас у школе, правда, не таго. Толькі ў 5 класе была 1 гадзіна беларускай мовы. Тут пісаць нас не вучылі, а просто толькі чыталі нам розныя апавяданні. Вот. Ну і як яны прыжыліся, гэтыя чырвоныя у вас саветы? Як хто, ведаеце, наша вёска вельмі радавалася, таму што ў нас і падпольныя камсамольцы былі, і партыйныя камсамольцы былі. Нагул то ўсе радаваліся дзеці, што мы пайшлі ў школу і пачалі навучацца на беларускай мове. На беларускай? Ну, рускі язык як прадмет быў, а ўсё ж было на беларускай мове. Вот, пачалі навучацца. Гэта было так цікава, што ў школу, я ўжо закончыла 6 класаў польскіх, нас усіх, хто закончыў 7, хто закончыў, можа, хто дзе яшчэ і вучыўся, усіх пасадзілі ў 5 клас. Трэба ж было навучыцца пісаць, чытаць. Так у нас пайшлі ў 5-е класы, 4 групы было. Немцы асталіся, мы пайшлі ў 7 клас, закончылі 7 клас, настаўнікі ўсе тыя самыя, якія ў нас вучылі і пры саветах, нават некаторыя пры Польшчы, которые вучылі, которые ведалі мову, пазаставаліся ў школе. Тыя самыя настаўнікі, мой дзядзя гэты Наумовіч, дырэктарам школы ўжо пры саветах быў, гэдакі ён ўжо і пры немцах, сямігодцы быў, мы закончылі 7 клас. А вучыліся на якой мове? На беларускай. Толькі розніца пры немцах была, што больш урокаў было нямецкай мовы і рускай мовы не было, прадмета гэтага. А гэта ўсё было амаль па беларускіх, па тых савецкіх падручніках. Можа, толькі там, дзе Сталіна, літаратуру, то ўжо больш бралі Коласа, Купалу, дарэвалюцыйную гэтую літаратуру вучылі. Вот з Богдановичам там знаёмілі нас, з Богушевичам, з гэтымі пісьменнікамі. І мы закончылі 7 клас, а тут немцы на работы хватаюць. І кажуць, мы пачулі, што ў Навагрудку адкрылася семінарія, і адтуль не забіраюць. І на гулы адкрылася семінарія, бацька запрог коня і павёз нас, 3 дзяўчынку-соседку і мяне з сястрою паехалі мы ў семінарію, пакінулі там нас у Навагрудку, мы здалі экзамены, прымянялі нас у семінарію, і мы паехалі вучыцца. Там адкрыўся інтэрнат, таму што наняць кватэру было цяжка. А ў інтэрнат патрэбна было здаваць прадукты. Я памятаю, там 2 кіля сала, там 2 пуды мукі, ці пуд мукі, там 2 пуды картошкі, там крупы, белая мука, ўсё такое. Ну, бацька завёз мяне в інтэрнат, у інтэрнаце у нас было 63 дзяўчынкі. Вот. І мы пачалі вучыцца на першым курсе настаўніцкай семінарыі. У семінарыі, а у 42-м годзе, якраз на Пакровы 14 кастрычніка, спалілі нашу вёску. Думала, што прыйдзецца пакідаць вучобу, бо не змогуць даваць харчы. Адно ж дзяўчаткі гэтыя сабраліся гуртам, сказалі, што 1 чалавек нас мы пракормім, заставайся. Гэтак я засталася вучыцца. Ну, на першым курсе, ну, я не ведаю, сколькі мы правучыліся, прыйшоў, вот, відаць, Орса, можа, Рагуля, ён быў тым самым, арганізаваў беларускае войска, швадрон гэты. Ну, і нам расло. Па-першае, што як мы пачалі вучыцца, мы дазналіся, што мы беларусы, што ў нас быў чырвона-белы сцяг, што ў нас пагоня, што вот арганізуецца такі саюз беларускай моладзі.
перадавыя людзі, якія будуць несці веды ў масы. І ўсе згадзіліся, ўсе. Я памятаю, як цяпер, што заяву напісалі на дошцы, і мы ўсе напісалі заявы аб уступленні ў Саюз беларускай моладзі. От гэтак пачалася вучоба. Дзяўчацкія групы, правда, студэнтаў, як так сказаць, было много. Казалі, што усіх там па 1000 было, хто ж яго ведае. Ну, факт, што ў нас дзяўчаты увесь 3-й паверх займалі, нельга было з хлопцамі ніякіх справаў мець. Раздзельнае было навучанне. Групы былі вялікія. Вот. Хлопцы на 2-м этажы, а на 1-м этажы гэта быў 2-гі курс семінарыі, у якім нават быў і 3-й, у якім ўжо займаліся людзі, которые гімназіі, можа, паканчалі, можа, іх матурысты называлі, матура займаліся. То было 2 групы 2-х курсаў і група 3-х курсаў. А нас, я не ведаю, сколько было, можа, 10 групаў, можа, было дзяўчат. А хлопцы на 2-м этажы, нам нельга было з імі сустракацца, і ім нельга было до нас в інтэрнат заходзіць, і мы амаль што не зналі іх, тых хлопцаў, а дзяўчаты аддзельна. Ну, заняткі вялі настаўнікі. Памятаю некаторых, вот Орса Наталья вяла в нас беларускую літаратуру. Затым на 2-м курсе Анішчык вёў. Матэматыку некі, забылася я прозвішча. Ну, настаўнікі, не было толькі беларускай мовы, а так усе прадметы, фізіка, Барысаглебскі, ён затым быў ужо у Мінску, этым самым, у нас фізіку вёў. З 1-га курса ён вёў фізіку. Гоцка некі вёў геаметрыю, матэматыка забылася. Тур вёў анатомію, прыродазнаўства. Дзюкава некая вяла геаграфію. Історыю вяла Шавейка Надзея. Яна была нашым класным кіраўніком. Гісторыю вяла, геаграфію, хто-то, не памятаю. Ну, факт, што настаўнікі прыходзілі, адводзілі урокі. Як у вас дзень праходзіў? Ну, вучоба з раніцы. Мы там пазнаёміліся з беларускай літаратурай больш дакладна. Вот. Ну, гэта ўсё цікава было. А затым ішлі ў свой інтэрнат, і там абедалі, да урокі рабілі, выконвалі вучобу. А ваенны час нельга было нідзе хадзіць па вуліцы, так што сядзелі больш закрытыя. Немцы не наведвалі. Яны не мяшаліся. Чамусьці у семінарыю ніхто з немцаў не мяшаўся. Вот як прыходзіў Орса, як прыходзіў Рагуля часам, нешта там, можа, да моладзі што-небудзь сказаць, ці патлумачыць, можа, пра нашу арганізацыю, таму што адразу ў нас выбралі са старэйшых курсаў ужо як бы важатых гэтакіх, которые над нашымі групамі былі. А ўжо у канцы года перад экзаменамі
арганізаваліся в Альберціне заслонімам курсы. І вот на гэтыя курсы найбольш было вучняў з другіх курсаў, амаль усе былі, а чамусьці мяне з першага курсу не ведаю, па якой прычыне, па якіх звестках, і мяне паслалі на гэтыя курсы. Нават у мяне дзесьці фатаграфія тут ёсць. Вот. Альберцін гэта заслонімам, там некія маёнткі былі, ці што, ну там некі вялікі будынак быў, дзе мы змяшчаліся, і мы цэлы месяц туды з'ехаліся з усёй Беларусі, прадстаўнікі з усіх школ, ну, можа, дзе якія семінарыі былі, можа, дзе яшчэ якія гандлёвыя школы былі, я добра не ведаю, але там ужо ў нас была важатая, кіслая некая, прозвішча яе, і там ужо нас выхоўвалі патрыятычна, больш выхоўвалі, там даклады рабілі, нас вучылі маршыраваць, нас вучылі песні спяваць. Немцы? Не, гэтыя, которые попрыязджалі, которых на курсы паслалі. Там же намі кіравалі старэйшыя, ну, можа, яны ўжо інстытуты паканчалі, ну, найбольш, хоць і пры Польшчы. З Вільні, у Вільні самы ж асяродак культуры быў у Вільні. Вот. Я памятаю, што давалі, напрыклад, тэму нейкую, там, на якую-нибудь патрыятычную тэму, давалі дэлегацыі, напрыклад, нашай, Новогрудскай. Хто будзе выступаць? Ніякіх пісанняў, ніякай пісаніны. Я памятаю, што ў нас вот Люда Гутар, гэта жонка Барыса Рагулі, Тамара Шастак была, яны ўжо былі на другім курсе, а я на першым курсе. Вот збіраліся ўсе тыя дзяўчаты, і яны расказвалі, тлумачылі, гаварылі нам. Ну, нават мяне ад экзаменаў асвабадзілі за тое, што я была на гэтых курсах. На будучы год на другім курсе нас ужо выселілі з гэтай школы, мы у Новогрудскай другой школе першы курс, першы год займаліся, перакінулі нас у беларускую, дзе беларуская была, гімназія была пры Польшчы, а ўжо пры Саветах была беларуская школа, беларуская дзесяцігодка. Мы там вучыліся, нават да канца не давучыліся, таму што ў гэтым будынку беларускі батальён некі быў. Некае было рэлігійнае свята. Усе сказалі, трэба ўцячы са школы, з урока. Яшчэ на першым курсе мы былі. Трэба ўцячы з урока. Я кажу, ну нядобра, мы ж падвядзём класную сваю надзею, спадарыню надзею. Ты як хочаш, а мы ўцячом. Ну і я ўцякла, што зрабіць? Ну, наша спадарыня настаўніца, ну, Люда, ну чаму гэтак атрымалася? Я кажу, ну вот гэтак і гэтак. Ну што зрабіць? Ну нешта трэба зрабіць. Давайте мы зробім гарбату, зварым гарбату і запросім усіх настаўнікаў, каб усе настаўнікі ўжо на вашу групу ўзглянуліся. А так мы хадзілі, ну, форма спачатку была у нас палатняная, шылі з палатна, былі кофты і гэтыя спадніцы, і паясамі падпяразваліся. Мы з сяброўкай адзелі гэтыя строі свае беларускія. Ну, кажа, вы ўжо выступіце сваёю групаю, нешта там заспяваеце, нешта там раскажаце, некі верш. І я памятаю, так настаўнікі ўсе сядзяць на тарцовым за сталом,
а наша група уже тут кава, тут спочатку, значить, ну, стол прибраний, ми печення напекли, ті бутерброди розложили, все. І ми вже виступали, я не пам'ятаю, що я там виступала, як. Ну, факт, що всі нам, все вибачили, і всі були задоволені з цього вечора, що ми принесли некие пластинки і танцевали, і на этот вечір запрошли Рагулю, і Гутара, і моєго двоюродного брата Владимира Наумовича, вони врачами працювали у больниці. Вот гэтакі выпадак быў у школе. Ну, яшчэ было ўжо на другім курсе, у нас беларускую мову вёў Анішчык Алексей. Не памятаю, як його па бацьку, бо называлі гаспадар. Ён праводзіў красамоўны конкурс нейкі. Задаў нам некія, даў тэмы, і мы пісалі сачыненні. Ну і чамусьці маё сачыненне таксама не памятаю пра некага хлапца, я пісала пра некую дзяўчыну, пра Нёман. Вот. І не только у нашай групы, то з нашай групы я была, но некалькі ўжо ён выбраў лепшых тых сачыненняў, папрацаваў з намі, апрацаваў. І было такой конкурс чытацкі, ну, даецца ж чытацкі конкурс называлася ў той час. І у актавай зале, у гэтай вот беларускай цяпер, дзе музеі Барыса Кіта, вот, у гэтай школе мы тады вучыліся, у гэтым зале, вот этого. Мы выступали, я тоже в белорусским своим строем мы выступали. Вот это тоже памятаю, что он нас приучал до пригожости, до нечего, до мастацтва. Спевали погоню, и я вам могу теперь погоню рассказать на память. Ну, расскажите. Тревожным почую за краину родимую жах. Я не расскажу, потому что я захвалююсь вельми. Богдановича вечер ставили с Орса. Вот Орсиха з нами ставила вечер Богдановича. На вот некую нимфу, якую не памятаю, тому что с простынёў шила сукенку. Вось, і я на сцэне удзельнічала, і яна мяне таксама вылучила у гэтай самую, памятаю. Много вершаў, ой, на памяць і з новай зямлі. І... А ці захаваўся у вас строй ваш? Строй не захаваўся вже. Як я була в турме, так з гарсета з того бацька шапку собі пашив. А був вельми пригожий фартушок вишиваний, така пригожа вишиванка. Мама некої бабці подарила, яна в церкву ходила, так фартушок підперезала. Вот. Не заховалася гэта. Яны тады ж трудно было дзе-што дастаць, нешта з нечага шылася. Вот. А ці памятаеце вы кого-нибудь з тых дзяўчат, якія з вами былі у Аўстрыі на экскурсіі? Прозвішчы. Со мною, вот Шастак Галина, яна з Вераскава сама, яна то з нашей семінарії з этого. А там больше приезжали, помню, некая Аня Хомич, не знаю, с откуда яна, ці з Літчыны была, ці з откуда. Вот яна была нас, яна лепш вела нас. А так я не памятаю, тому що з'їзд був. А так... А тых дзяўчат, якія з вами сядзелі, вот 8 чалавек кветнік, ці памятаеце? Со мной что сядзелі Рада Козелло, Шотская Шура, Шастак Галина, Сланевская Валя.
Рауцкая Тамара. От, Валентины забыла прозвище ще Валя. І, здається, що всі 8 я назвала їх. Ну что, І все? як їхній льос склався? Ці ви потім... Ну, вот Слонемская приехала до меня учиться в этой. И она спочатку ходила там 10 в вечернюю школу в Нягневичі, чтобы она скальчить сама. А як почула, що я у Новогрудку, то вона з'явилася у Новогрудок, і ми з нею заканчивали педучилище. Вот. Лариса Красковська, вона тепер у Витебску, здається. Я не пам'ятаю, що вона закончила. Яна, Шастак Галя, вони вчились у вечерней школе. В вечерней школе там учились больше передовые такие люди, которых вот поарестовывали. Это у 46-м году, 46-47 год. А там организовали, ну, больше наши, вот Костя Романович, я ведаю, там это самый, организовали за вольную Беларусь, организовали организацию эту. И их, Лешко Женя, вот, Кожич Миша, и их поарештовывали у 47-м году улетку. Я ведала, что існує гэтая нейкая арганізацыя, нават і да мяне хтосьці прыходзіў, але я ўжо некая была напалоханая, што я ўжо як бы это самае. Нават Самсон Перлович, вот, ён паэт на